Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. У ефірі «Новини. Час мясцова». У студії Юлія Крук і галоўнае сёння. Формат меняться не будет. Перед открытием фестивалю министр культуры Юрий Бондар провел пресс-конференцию для журналистов. Золотое выступление Златы Ларченко, конкурс молодых выканаўцаў по-ранейшаму застаецца самой галоўнай фішкай нацыянальнага свята песні і паэзіі ў Маладзечне. Маладзечанскі зорапад горад развітаўся з 18-м нацыянальным форумам беларускай песні і паэзіі да наступнага года вялікім гала-канцэртам. Формат меняться не будет. Перед открытием фестиваля министр культуры Юрий Бондар провел пресс-конференцию для журналистов. У приватности высокий столичный гость отзначил, что уровень белорусских выканаўцаў зусім не горше, чем замежных артистов. В Украине проводится шмат разных конкурсов, где молодые могут про себе заявить, а Маладзечанскі фестиваль тым и адметны, что менавіта тут з'яўляюцца новые имены и новые таленты. Тому традиционный формат фестивалю он застанется и надалей таким. Все инновации мы видим, как правило, в решениях режиссеров. Когда мы делаем сценарий концерта открытия, гала-концерта, который завершает фестиваль. Но есть вещи неизменные. Фундамент, основа, которая делает данный фестиваль и конкурс уникальным и самобытным. Я об этом уже говорил. Белорусское слово и белорусская песня. Сонечнае надвор'е, канцэрт Фінберга і фейерверк. Сёлета нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі адзначаў сваё паўналецце. Маладзечна сустракала майстроў слова, вакалу і музыкі. 18-й раз адкрыццё свята па традыцыі адбылося ў летнім амфітэатры ў парку Перамогі. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт. Урачыстае адкрыццё фестывалю і яго сёлетнія асноўныя мерапрыемствы прымеркаваны да году малой радзімы. Па традыцыі прывітанне ад прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі зачытаў удзельнікам і гасцям творчага форуму міністр культуры Беларусі Юрий Бондар. Гостиная «Земля» собрала на уникальном творчым свяце не только вядомых майстроў беларускай музыкі і роднага слова, але і маладыя таленты Беларусі, для якіх гэты музычна-паэтычны форум чарговы крок у прафесійным станаўленні. Беларусь хтосьці трапна параўнаў з вялікім дрэвам, на якім не злічыць лістоў. І ўсё, што мы робім добрага, прыбаўляе яму сіл. А пачуццё малой радзімы, яно пачынаецца з дзяцінства і суправаджае чалавека ўсё жыццё. Беларускую гісторыю і культуру немагчыма ўявіць без самабытнага пласта, песеннага, музычнага і паэтычнага мастацтва нашых продкаў. І разам з тым без сучасных творчых пошукаў артыстаў і майстроў слова. 25 лет существует фестиваль, который радует не только тех почитателей, но самое главное радует тех людей и участников фестиваля, которые получают награды. Получают награды заслуженно. Это те люди, которые потом в последующем будут славить нашу страну. Те люди, которые на самом деле являются талантами нашей Родины. На сцэну вядучыя запрашаюць удзельнікаў конкурсу маладых выканаўцаў. 20 вакалістаў рэспублікі спрабавалі пакарыць вяршыню музычнага алімпа ў Маладзечне. Рэпетыцыі, пошукі свайго вобразу, 2 выступленні і вось уся інтрыга раскрываецца. Дыплом удзельнікаў конкурсу усім артыстам, а званне пераможцы у прадстаўніцы меншчыны Златы Ларченко. Завтра они станут уже професійнымі артыстамі, а мы будем прапанаваць гэтых артыстаў, каб яны маглі выступать и шановать нашу краіну у іншых кутках свету. Давайте пожелаем их великих поспехов. Сёлетнюю канцэртную праграму «Мелодыя лёсу» салісты і музыканты аркестра Фінберга прысвяцілі 80-годдзю з дня нараджэння народнага артыста Савецкага Саюза і Беларусі Ігора Лучанка. А перад гэтым гледачы дружнымі апладысментамі сустрэлі вестку аб прысваенні кампазітару звання ганаровага грамадзяніна Мінскай вобласці. Намеснік старшыні аблвыканкама Віктор Сірэнка уручыў творцу дыплом па асведчанні памятную стужку. Потым 1,5 гадзіны гучалі песні на музыку Ігора Михайловича. Мелодыі знаёмыя і любімыя многімі пакаленнямі людзей і Беларусі, і былога Саюза. Спяваць творы, калі ў зале на першым радзе маэстра, заўсёды вельмі адказна і хвалююча. Поется легко, и люди такие помогают. Вот чувствуется такое общение со зрителем. То есть, вот, наверное, им тоже очень здорово сегодня, поэтому я думаю, что фестиваль удался в этом году.
Гледачы падпявалі артыстам знаёмыя матывы. Хто ж не ведае песні пра журавлёў, якія ляцяць на палесе, ці коласаўскую спадчыну, якая засталася нам ад прадзедаў. А вечаровае неба пасля канцэрта расквецілі громкі вясёлкавых салютаў. І гэта быў фінальны акорд першаму дню фестывалю. Алла Маркелова, Иван Бялков, МКТВ. Золотое выступление Златы Ларченко, конкурс молодых выканаўцаў по-ранейшаму застаецца самой галоўнай фішкай нацыянальнага свята песні і паэзіі ў маладзечні. Сёлета журы вырашыла гран-пры не прысуджаць, а месцы на песенным п'едэстале гонару занялі прадстаўнікі Магілёўскай, Гродзенскай і Мінскай абласцей. Самым складаным для ўсіх стало выступленне ў суправаджэнні оркестра под кіраўніцтвам Михаила Финберга. Очень сильные конкуренты были, все очень большие молодцы, и удивительно даже, что так вышло. Я старался. Лаўры-пераможцы дасталіся Злаце Ларченко, навучэнцы аддзялення мастацтва эстрады Мінскага дзяржаўнага каледжа. Сёлетняя выпускніца атрымала ўжо размеркаванне ў Дзяржынскі дом культуры, дзе будзе выкладаць вакал. Злата іграе на цымбалах і фартэпіяна, спявае з самага дзяцінства. Яе педагогам была ў свой час Святлана Стаценко. Дзяўчына з поспехам выступала на розных фестывалях і конкурсах, а цяпер калекцыя яе творчых перамог папоўнілася і дыпломам пераможцы конкурсу маладых выканаўцаў у Молодечне. Я до сих пор не понимаю, что происходит. Я являюсь лауреатом первой степени конкурса «Молодечно». Я очень счастлива. Честно, я шла к этому очень долго. Это не спонтанная победа. Это колоссальный труд, который был проведен на протяжении многих лет. Не буду льстить себе, но я горжусь собой. И я считаю, что я заслуженный победитель. Малая радзіма, пачатак мой і выток пад такой назвай у Палацы культуры Маладзечна адбылася музычна-паэтычная гасцёўня, якая сабрала ў адным зале паэтаў і дзеячаў культуры і мастацтва ў Беларусі. Далей падрабязна. Паэзія складае ўяўленне і ўражанне чалавека аб навакольным свеце. Яна пранікае ў духоўную сутнасць, у свядомасць, думкі, пачуцці, а значыць уплывае на само жыццё. У гэты дзень з вялікай сцэны Палаца культуры гучалі лепшыя творы сучасных беларускіх паэтаў. Асноўная тэма ўсіх вершаў шчымлівая і аднолькава важная для ўсіх. Малая родина. Малая родина – это самое родное. Сердце начинает биться. Кажется, там воздух другой. Кажется, там все лучше. Но там как-то получается такое вдохновение. Хочется жить. И жалко, когда смотришь, когда оно вот становит брошенные домики, вот эти вот как-то, больно это. Каб ува ўсіх прыхільнікаў высокага слова была магчыма сустрэцца з таленавітымі беларусамі, гасцёўню арганізатары перамясцілі з малой у вялікую залу палаца. Адметнасцю сустрэчы стала тое, што на літаратурна-музычнай імпрэзе сабраліся майстры пяра з усіх абласцей Беларусі. Некаторыя творцы адзначаюць, што Маладзечна для іх быццам другая радзіма. Я сёння на этой святой для всіх нас маладзечанскай зямлі, якая нарадзіла столькі выдатных сыноў беларускіх. І в тым ліку дзеячаў культуры, літаратуры, мастацтва. Таксама адчуваю сябе як на радзіме, тому што тут праходзяць святы кожны год. Купалаўскія, Богдановичаўскія святы. У наш няпросты час, калі людзі вымушаны думаць пра надзённае і часта не хапае вольных хвілін спыніцца ад бясконцага бегу, паэты ўсё роўна нараджаюцца і знаходзяцца чытачы, якія любяць паэзію і не прадстаўляюць без яе свайго жыцця. Сталае пакаленне сапраўдных пісьменнікаў упэўнена, што перад імі стаіць задача, якую патрэбна абавязкова выканаць. Наша задача падрыхтаваць сабе такую прыгожую маладую змену, адкрыць як можна больш талентаў. Чым больш мы адкрыем талентаў, тым прыгажэйшая будзе наша краіна, тым багацейшыя будуць нашы людзі. Удзел у музычна-паэтычнай гасцёўні прымаў народны нацыянальны акадэмічны хор Рэспублікі Беларусь імя Тітовіча пад кіраўніцтвам заслужанага дзеяча мастацтва Михаила Дранеўскага. Усе творцы прыехалі на зямлю, якая нарадзіла нацыянальны фестываль, каб выказаць сваю прыхільнасць да малой радзімы. Бо тое месца, дзе з'явіўся, адкуль пайшоў у свет, заўсёды натхняла, натхняе і будзе натхняць паэтаў на цудоўныя вершы, на самыя высокія пачуцці, а кампазітараў на самыя лепшыя песні. Сённяшняя канцэртная праграма, яна сведчыць
сведчыць о тым, што люди жадаюць ведаць беларускае слово, беларускіх паэтаў, і беларускія паэты, пісьменнікі, яны заўсёды з асалодай прыязджаюць на такія мерапрыемствы. Паэзію любяць людзі асаблівыя, упэўнены ўсе выступоўцы. Паэтычнае слово павінна гучаць, надаваць чалавеку як мага больш узнёсласці, чароўнасці, акрыляць яго. Вандроўка па малой радзіме, так можна назваць музычна-паэтычную гасцёню, якая адбылася ў рамках 18-го нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Паэты прыгожым мастацкім словам распавялі аб сваім родным краі і нагадалі аб тым, што малая радзіма – гэта пачатак і выток кожнага з нас. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Адфестывалілі 18-й нацыянальны форум беларускай песні і паэзіі падышоў да свайго завяршэння. Горад развітаўся з фестывалем да наступнага года гала-канцэртам «Маладзечанскі зорапад», які адбыўся за ўдзелам артыстаў беларускай эстрады. Традыцыйна ў канцэртнай праграме маладзечанскага фэста задзейнічаны лепшыя з лепшых артыстаў беларускай эстрады. Сёння сярод іх Іскуі Абалян, Алексей Хлястоў, Вольга Плотнікова, Алёна Ланская, легендарная група «Чараўніцы». Пляцоўка, на якой праходзіць закрыццё маладзечанскага фестываля, пачынаючы з 2011 года, з'яўляецца прыгожая сцэна амфітэатра. Маладзечанскі летні амфітэатр разлічаны на 2600 месцаў. І, як вы бачыце, свабодных крэслаў у зале няма. Поўныя залі сведчаць аб тым, што беларускую песню і паэзію шануюць, а нацыянальны форум стаў неад'емнай культурнай часткай для гасцей і жыхароў горада Сонца. Впечатление от фестиваля самое хорошее, самое радужное. Надо сказать, что с каждым годом он становится все лучше, все краше. Не толькі гледачы любяць грандыёзны фэст, але і самі зоркі, якія прызнаюцца, што фестываль для іх падзея доўгачаканая, жаданая і адказная. Фестиваль у Молодечных – это великая отказность для каждого выконавца, потому что тут мы спеваем самое лепшее, что у нас есть. Это коллекция антологии белорусской песни и поэзии. Это вельми отказно для каждого из нас. Некаторыя знакамітасці, што прымаюць удзел у канцэртнай праграме, сталі вядомымі менавіта дзякуючы фестывалю. Напрыклад, Вікторыя Алешка атрымала гран-пры на конкурсе маладых выканаўцаў 20 гадоў назад. Сёння спявачка сярод іншых зорак на сцэне летняга амфітэатра. Выступае на штогадовым маладзечанскім свяце з першы год яго правядзення і Інна Афанасьева. Радует то, что фестиваль жив, фестиваль остался, несмотря ни на что, ни на какие трудности. И вот когда ты едешь, ты вот чувствуешь, вот как люди любят этот город, в котором они живут. И, конечно же, они любят фестиваль, потому что только благодаря вот этой публике фестиваль жив. И это прекрасно. Сцэна была ў распараджэнні розных артыстаў, і некаторыя яркія прадстаўнікі сучаснай беларускай эстрады прызналіся, што выступ на маладзечанскім свяце песні і паэзіі некалі быў толькі ў марах. На фестивале мы ўпершыню, але мы заўсёды марылі, мы ж вучыліся ў Маладзечні не. У Маладзечні ўпершыню, а на фестивале ўпершыню. Мы ж учились тут праз дарогу, вот Маладзечанскае музыкальнае училище, по классу баяна и балалайка. На училище, да. И, значит, мы марили, и вот прошло 12 год, и мы тут. Все. Мары, они стесняют. Что мы отчуваем? Что мары, они материальны. Ведаешь, как все. Вот ты думаешь. Да. Но класна, цудоўна. У гэтым годзе на паўналецці фестываля гледача радавалі артысты, без якіх немагчыма уявіць беларускі музычны свет, якіх любяць і шануюць не адно пакаленне, чые творы сталі сапраўднымі шлягерамі на ўсе часы. Фестивали, они украшают жизни людей, и они необходимы, они нужны, потому что несут добро, радость, единение, мир. Музычныя падарункі, якія гучалі са сцэны амфітэатра, былі рознымі, ад лірычных да жартоўных, але іх усіх аб'ядноўвала любоў да радзімы. Вечар закрыцця фестываля быў запамінальным і насычаным, хаця і крыху сумным. Але ж грандыёзнае свята вернецца да нас наступным летам у горад Маладзечна, які любяць і шануюць лепшыя з лепшых зорак. Для меня Молодечна – это просто родной город. С ним связано очень много. Прыгожая сцена, такие прыгожие люди. И тут менавіта у Маладзечна люди вельми музычные. Маладзечна
такой город, он с каждым годом преображается, такой, знаете, маленький, небольшой, аккуратный, дорожки, улочки, магазинчики. Молодечно, вот так вот все, вот чики-пики все, молодечно. Все было выкшталцонно. Это запоминальная импреза застанется в моим сердце назавжди. Назавжди. Маладзечынскі фестываль беларускай песні і паэзіі падышоў да свайго завяршэння. Хочацца нагадаць вам, што гэта адзіны фестываль у нашай краіне, які мае статус нацыянальнага і праходзіць цалкам на беларускай мове. Олеся Ушакова, Алексей Андреевский, Иван Бялков, МКТБ. Паважаныя жыхары і госці горада Маладзечна, толькі 12, 13 і 14 чэрвеня ў краме «Карона» акцыя «Тавары за палову кошту». Паспейце набыць прадукты харчавання, касметыку і тавары для гігіены са зніжкай 50%. Не прапусціце момант, паспейце купіць выгадна. Вас чакаюць штодня з 9 до 22 гадзін па адрасе вуліцы Вялікі гасцінец, 143Б. «Карона» – крама прыемных пакупак. А гэта ўсе навіны, пра якія мы паспяваем вам расказаць. Эфір працягне прагноз надвор'я. Не пераключайцеся, усяго добрага і да сустрэчы.